Хутка кажам: каханне назаўжды. Нібыта лёгка стрымаць абяцанні, калі мы абмяняемся пярсцёнкамі. Мы, здаецца, смелымі, але нашы рукі дрыжаць і пацеюць ад страху. І ў паўсядзённым жыцці кожнае маленькае абяцанне здаецца большим. У цемры мы чапляемся за іх з такой сілай, што забываемся пра ўласную прычыну. Калі мы закахаемся, мы даем абяцанні адзін аднаму, якія цяжка выканаць. Мы губляем пачуццё рэальнасці, пачынаем марыць, кіруемыя палівам кахання. Ці каханне — гэта проста сон? Мы прачынаемся кожны дзень, спрабуючы зразумець, але калі каханне — гэта проста сон, нават у гэтым выпадку я хачу памерці, маючы побач з табой. Мы размаўляем адзін з адным, нібыта ведаем канец, пакуль ён не надыдзе. Мы будуем у сваёй фантазіі асабняк мары на далікатнай зямлі, як папера. Тым не менш, я чую твой голас, калі свет знікае пад маімі нагамі. Магчыма, мы гонімся за чымсьці, чым мы не можам валодаць, але я аддаю перавагу быць згубленым з табой у поўнай ілюзіі, чым адчуваць сябе адзінокім пасярод цемры. Мы прачынаемся кожны дзень, спрабуючы зразумець, ці каханне гэта проста сон, вялікая ілюзія. Чаму так цяжка кахаць? Але калі каханне гэта проста сон, я хачу марыць з табой кожны дзень да вечнасці нашых мар.